Еще там сзади я вижу, детки есть, поэтому сюда приходим, добренько. Становимся на коленочки, привітаємося з Паном Єзусом. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Только напоминаю вам всем, что мы находимся где? В костеле. И в костеле надо себя вести как? Хорошо. Мальчики в костеле снимают шапки, поэтому мальчишки снимаем шапки. Девочкам не надо. Только кому жарко, можно снять. Поэтому давайте с вами вспомним и стоим красивенько в костелке, добренько. Ручки как мы сложены? Не в кармане. С карманов руки вынимаем. Так красивенько стоим, как ангелочки. Ангелочки мы? Послушные? Как-то так слабо. Послушные? Да. Вот так. Поэтому давайте будем с вами всю мшу такие послушненькие. Хорошо? Договорились? Да. Хорошо. Давайте с вами подумаем, в какой интенции сегодня хотим молиться. За кого? Хорошо. За Боженьку не надо молиться, она святая. За себя надо молиться, чтобы быть похожей на Него. Хорошо, поэтому давайте с вами подумаем. И сейчас так в тишине скажем про себя, за кого хочу сегодня молиться. Хорошо? Может, за маму. Может, за себя, чтобы было лучше. За бабушку, за дедушку. Поэтому так в тишине сейчас с вами подумаем и скажем. Хорошо? Прийди, ми тебе чекаємо.
ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пана з вами. І з Духом Твоїм. Пан каже, думки моє несуть супокой, а не скруху. Ви покличете мене, і я почую вас, і верну полонних ваших з усіх країв. Гэтымі словамі антифона на ўваход распачынаем святую імшу у 33-ю звычайную нядзелю. Вітаю вас на гэтай святой імшы. Прагну таксама прывітаць ужо ў новым статусе дыякана Уладыслава, які учора з рук яго эксцэленцыі біскупа Александра Кашкевіча прыняў дыяканскае, пасвячэнне. Надалей застаецца у нашай парафіі, будзе паслухоўваць, таму ўжо можа па прывычцы клерык Уладыслаў, але цяпер ужо ў новым статусе дыякан Уладыслаў, калі ласка, звяртайцеся. І таксама памятайце пра новапасвечанага дыякана ў сваіх малітвах. Падчас гэтай святой імшы я малюся ў інтэнцыі падзякі ад Анастасіі Завала, якая 11 лістапада перажывала свой дзень нараджэння. Тумілевіч Дамінік 5 лістапада перажываў свой дзень нараджэння. І Бутурля Данута 10 лістапада перажывала свой дзень нараджэння. Дзякуюць за атрыманыя ласкі, за пражытыя гады, за ўсе тыя дары ад Пана Бога з просьбай аб далейшым Божым благаслаўленні, апецы Маці Божай, аб патрэбных дарах і ласках у жыцці для іх, а таксама для іх родных і блізкіх. На пачатку гэтай святой імшы перапросім Бога за нашу недасканаласць. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшу я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбанням. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу на свяцейшую заўсёды Пану Марыю, усіх анёлаў і святых, памаліцца за мяне да Пана Бога наша. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, і адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага.
Ty najwyższy Jezu Chryste, z Duchem Świętym uchwale Boga Ojca. Молимся. Пане наш Боже, учини, как мы с радостью Тебе служили, бо только у самоотданным служении Тебе, Створителю, усяго доброго, мы можем знайти тривалое и полное счастье. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живе и владарит у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Даніеля. Повстане у той час Михал, князь великий, який стоїть для оборони синов народа Твоего. І надійде тяжкий час, якого не було б з того моменту, коли почали існувати народи, аж до этой пори. І у той час збавиться народ Твой, кожний, кого знайдуть записаним у книзі. І многие з тих, хто спить у пилі земним, обудяться. Одни до вечного життя, другие на вечную ганьбу. І тие, хто мудрі, будуть взять, як святіли небесхилу, а тие, хто навучить многих справедливості, як зорки на вечную вечность. Гэта Слово Божие. Захавай мяне, Боже, бо на Тебе спадзяюся. Захавай мяне, Боже, бо на Тебе спадзяюся. Пан частка спадщини моєї келіха майго, і он лёс мой тримає. Пана я маю завсюди перад вачима, і он праворуч мяне, я не пахіснуся. Захавай мяне, Боже, бо на Тебе спадзяюся. Тому радуется мое сердце и веселится душа, и тело мое будет спочивать беспечно. Бо не покинешь души моей у отхлани, и не даси святому Твоему бачить тление. Захавай мяне, Тебе спадзяюся. Ты дорогу життя мне покажешь, полнота радости перед Тобою. Вечное счастье праворуч Тебе. Захавай мяне, Боже, бо на Тебе спадзяюся.
Читання послання до Габреїв. Кожний святар щоденно стоїть у служенні і шмат разоў приносить одні і ті ж ахвяри, які ніколи не можуть знищити грехов. А Єсус Христос, принесши одну ахвяру за грехи, назавсёды сеў праворуч Бога, чакаючи того часу, калі вораги ягоныя будуть покладені як подножа ног ягоных, бо Ён одной ахвярай назавсёды зрабіў дасканалымі тых, каго асвячаюць, а дзе ёсць прабачэнне грехоў, там уже няма ахвяры за іх. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Чувайте увесь час и молитесь, каб вы могли стать перед Сыном Человечим. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Марка. У той час Єсус сказав своїм учням, у ті дні після того утиску затьмиться сонце, і місяць не до світла свого. І зорки будуть спадати з неба, і сили небесні похиснуться. Тады убачать Сына Чоловічого, який буде йти на облаках з великою силою і у славі. І Він пошле тоді анёлов своїх і збере вибраних своїх от 4 вітров, от краю землі до краю неба. Вучитеся на прикладе смоковницы. Коли галинка ее становится уже мягкой и распускается листья, ведайте, что близко лето. Так и вы, коли убачите, что отбывается гэта, ведайте, что близко и он при дверях. Сапраўды кажу вам. Не мине поколение гэтае, покуль не отбудется все гэта. Небо и земля проминуть, а слово мое не проминуть. А про дзень той або гадзіну ніхто не ведае, ні анёлы ў небе, ні сын, а толькі Айцец. Гэта слова Пана. Похваленный Иисус Христос. Jeszcze jedna niedziela, jeszcze jedno spotkanie z Panem Bogiem, jeszcze jedna nasza możliwość про Jego dowiedzieć. Poważane dzieci, jaki miesiąc my teraz przeżywamy? Листопад. Listopad, veľmi dobre. Czym ten miesiąc, скажем, odróżniaється od усіх інших місяців на протягу году? То есть, что он последний. Не, последний еще будет. Это предпоследний. Потому что это когда листопад. Ну это да, листопад. Давайте разберем, что это за месяц. Листопад. Что на улице отбывается? Листопад. Падают листья, так? Ну, для сестры Галины, может, это месяц не только падают листы, але во вторник не забудьте, принаймні, один раз Святая Мария помолиться, бо сестры день народжения во вторник. Домовились? Домовились. От дьякона листопад, ну, бо прийняв сакрамент посвячення дьяконских, запомните, напевно, листопад. Але особливий місяць листопад, коли ми молимося за наших померлих, так? Уже минулу неділю розмовляли, і там ще перед гэтым розмовляли, розважали про те, що місяць гэты особливий молитви за наших близьких померлих. І у сьогоднішнім, там, скажем, листопад, листи падають, і вони помирають, так? Весна означає, що символ народження, такого нового життя, бо гэты листы тільки починають розквітати, древа зацвітати, лето все гэта розцвітає, життя, а осінь, листопад,
месяц, скажем, калі разважаем пра вечнасць, пра смерць. І сёння у Евангеліі, у Божым Слове таксама мы чуем пра тое, што Езус Христос гаворыць пра вечнасць, пра тое, што не ведаем, калі ні дня, ні хвіліны, калі прыйдзе гэта Божае валадарства. Кожнага чалавека чакаюць 3 апошнія рэчы. На катэхезе ўжо, напэўна, некаторыя з вас старэйшыя дзеці праходзілі. Гэта смерць, суд Божы, неба або пекла. Разважаем, скажем, у аспекце такім, скажем, як людзі веруючыя, з перспектывы вечнасці, бо кожны з нас пакліканы да вечнасці, да неба, да жыцця у валадарстве нябесным. І менавіта сёння, скажем, гэта Евангелие нам таксама гаворыць, што мы не ведаем, калі гэта вечнасць прыйдзе. Як чулі ў Евангелии, зараз яшчэ паўторым, потому что повторение это что? Молодцы. У тыя дні пасля таго ўціску засміцца сонца, і месяц не даст святла свайго, і зоркі будуць падаць з неба, і сілы нябесныя пахіснуцца. Тады ўбачаць Сына Чалавечага, які будзе ісці на аблоках з вялікай сілаю і ў славе. Ён пашлі тады анёлаў сваіх і збярэ выбраных сваіх ад 4 вятроў, ад краю зямлі да краю неба. Ведаеце, як мы цяпер, скажем, бачым тое, што, скажем, лістапад, падаюць лісце, не, што хутка будзе што? Зіма. Пасля, скажем, калі будуць гэтыя вясна, будуць лісты распускацца, ўсё будзе цвісці, квітнець, мы будзем ведаць, што гэта надыходзіць цяпло, лета, так? А як калі будзе наступаць Божае валадарства, калі кожнага з нас будзе чакаць суд Божы, то, напэўна, усе гэтыя прадказанні, якія сёння нам евангеліст апісвае, усё мы гэта, скажем, напэўна, будзем гэтага сведкамі. Добра, як мы ўжо ведаем, кожнага з нас чакае смерць. Памрэм. Але наша душа, яна жыве вечна, яна апынецца на Божым судзе. Божы суд будзе выглядаць, як, скажем, адзін з такіх экзаменаў нашага жыцця. Хто ўжо ў сваім жыцці калі-небудзь здаваў экзамены? Альбо пісаў кантрольныя? Глядзіце, бацькі вашы ніхто не вучыўся, не здаваў ні разу экзаменаў. На экзамене страшна ці не? На кантрольнай страшна? Ну, хіба страшна толькі таму, хто не падрыхтаваны да гэтага экзамену, так? Ну, таму стараемся праз усё наше жыццё быць падрыхтаванымі. Калі прыходзім на экзамен, і нас, напрыклад, настаўнік або преподаватель не ведае нават у вочы, як нас завуць, хто мы такія, то гэта азначае, што мы сачкавалі. Сачкавалі ўсе гэтыя заняткі і нават, напэўна, мала што ведаем з гэтага прадмету. Але менавіта на гэтым экзамене, калі добра нас настаўнік, преподаватель ведае, то, напэўна, будзе не тое, што можа лагаднейшы, але будзе нас пытаць, будзе, скажем, з намі ўжо знаёмы. Таму, рыхтуючыся да гэтага валадарства нябеснага, да суда Божага, на які кожны з нас будзе, апынецца там. Таму стараемся добра падрыхтавацца, каб гэты экзамен не быў для нас страшным, але радасным, бо мы сустрэнем Езуса тварам у твар і апынемся у Божым валадарстве, калі здамо гэты экзамен. Таму сёння асаблівы такі, можа, дзень, каб мы задумаліся над сваім жыццём, як мы рыхтуемся да вечнасці, як мы рыхтуемся да гэтага экзамену на судзе Божым. І ці я падрыхтаваны, можа, ўжо, як я жыву, якія мае ўчынкі, якія мае словы, як я сябе паводжу. Ці я сапраўды рыхтуюся да гэтага экзамена і да валадарства нябеснага. Таму з гэтымі думкамі сёння, скажам, скончым наше разважанне над Божым Словам, але домашняе заданне менавіта зрабіць сёння або на працягу гэтага тыдня такі рахунак сумлення над сваімі паводзінамі, над сваімі словамі, як я рыхтуюся і ці я сапраўды рыхтуюся да Божага валадарства і да гэтага экзамена, да суда Божага. Амен. Вызнаем нашу веру адзінага Бога, Айца ўсяго. Адзінага Пана Езуса
Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, за Отця народженого, і ради всіми віками. Одинасудного Айцу, раз якого все сталося, і Он для нас, людей, і для нашого збавлення, зійшов з неба, і вселився Духа Святого, Діву Марію, стався чоловіком, ображав так само за нас, при Понтії Пілаті, був замучений і похований, і на третій день воскрес, води Писання, і взійшов на небо, сидить праворуч Отця, і знову прийде у хвалі, судить живих і померлих, і Його благодарству не буде кінця. Святого Пана і Животворцу, який за Отця і Сина походить, якому разом з Отцем і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв раз пророк. Віру в один святий католицький і апостольський костел, odpuszczenie grzechu i czekają wskrzeszenia mętnych i życia wiecznego w dobrym świecie. Adorane nadziei wiecznego życia, uzniesiemy nasze modlitwy do Boga, jaki pragnie szczęścia wszystkich ludzi. Молимся за Святый Костел, каб ён обвяшчаў людям надею збаўлення. Цябе просім. Молимся за тых, хто кіруе народамі, каб яны клапаціліся аб сапраўдным спакоі і згодзе ў сваіх дзяржавах. Цябе просім. Молимся за моладзь, якая удзельнічае ў лекцыях па рэлігіі, каб яна выкарыстала магчымасць наблізіцца да Хрыста. Цябе просім. Молимся за ахвяраў розных шкодных звычак, каб яны знайшлі ў сабе і сваім акружэнні сілы, патрэбныя для супрацьстаяння дрэнным уплывам. Цябе просім. Молимся за дзяцей, каб анёлы-ахоўнікі аберагалі іх ад усялякай небяспекі. Цябе просім. Молимся за нас, тут сабраных, каб мы распазналі ў Божым Слове шлях да вырашэння нашых штодзённых праблем. Цябе просім. Молимся o intencji tej świętej imszy, o potrzebnych łaskach i Bożym błogosławlenni, o darach Ducha Świętego i Opiece Matki Bożej dla Zawala Anastasji, Тумілевича i Dominika, Buturля Danuty, які в опошніх днях святкували свій день народження. Тебе просим. Молимся o intencji новопосвяченого діякона Владислава, а так само молимся o intencji сестри Галины, яка буде в найближчому часі святкувати свій день народження, каб добрий Бог одарує їх потрібними ласками і дарами у служенні Богу і людям. Тебе просим. Просим Тебя, Пане, выслухай наши просьбы и учини, каб мы умели принять Твою допомогу. Праз Христа, Пана нашего. Молитесь, браты и сестры, как мою вашу веру принял Бог Отец Всемогутный. Хай Пан Бог прийме веру з рук Твоїх, на прославлення Своєго, а так само накрись нам всім. Ласкавий Ойче, нехай вера, якою ми Тобі складаємо, навчить нас жити для Тебе і допоможе нам досягнути вічного щастя. Праз Христа, Пана нашого. Pan z wami. Uchoru sercy.
Дзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Всемагутны Вечны Божа. Табе мы жывем, рухаемся, існуем, і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Тваю дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо, маючы першыя дары Духа, праз якога Ты ўваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны удзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем з радасцю усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, Усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна, выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, Вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыцця ў хвале. Вспоминаючи смерть и мертвое повстание Твоего Сына, ахвяром Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас угодными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, розсіяний по всім світі, удосконал його у любові разом з папом нашим Францишком, біскупом нашим Олександром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твою ласку дійшов з гэтага свету, і дозволь ім убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным. У єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святым Юзефом, її обранником, со святыми апостолами и усими святыми, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалили и прославляли Тебе праз Сына Твоего, Езуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче Всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Аминь.
Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцу нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды будет с вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословлене покликане на вечеру Ягоную. Пане, я не варта, каб Ти увійшов до мене, але скажи тільки слова, і буде здорова душа. Ждешь, когда приду я к тебе, да
Молимся. Боже, узмоцненные сакраментальными дарами, покорно Тебе просим, как Христичная ахвяра, якою Сын Твой нам наказал складать на успомин, об им повеличила у нас любовь до Тебе и до ближних, праз Христа Пана нашего. Пане Єзу, про заступництво Марії, Матері Твоєї, яка народила Тебе з любов'ю, а так само про заступництво святого Юзефа, чоловіка до віру, який опікувався Тобою після народження, прошу Тебе у інтенціях этого ненародженого дитяті, якое духовно хочу усиновить і якое знаходиться у небезпеці аборту. Прошу дай його батькам любов і відвагу, щоб вони не забивали свого дитяті, а покинули йому життя, якое Ти сам этому дитяті предвизначив. Амин. Душпастерські об'яви. Переживаємо 33-ю звичайну неділю. Святоружанець на гэтым тижні просим провести наступні ружанцові групи. У понеділок будем молиться ружанец супольно. У вторник просим провести ружанец коло живого ружанца у спомоги веровызнавцев, у середу Маті Божией ласкавой, у четверг королевы мучеников, у пятницы святой семьи, у субботу Маті Божией у спомоги, у неделю о 18 године Маті Божией Фатимской. Завтра, 15 листопада, у 8:30 святоружанец з випомінками за померлих, спочиваючих на могилках у Спорковщині, і після святая імша о 9 године. 16 листопада будем переживать урочистость на Святейшей Панны Марии, Матери Милосердности, головної опікунки нашої Грудинської диецезії, порядок святих імшов, як у звичайний день, у 8-9, після вечором у 18:30. 17 листопада успомин святой Альжбеты Венгерской, законницы. 20 листопада успомин святого Рафала Калиновского, святора. 21 листопада у наступную неделю будем переживать урочистость Пана нашего Иисуса Христа, Володара свету. День молитвы у интенции выхователей, выкладчиков и семинаристов духовной семинары у Гродні. Ахвяраванники будут збираны подчас святых імшов. У наступную неделю будут призначены на потребы высшейшей духовной семинарии у Гродні. Щиро просим об допомозі і ахвярності у этой справе. Конгрегація дочок Марії Беззаганної з великою радістю і гонором запрошує усіх охотних до уділу у святкуванні стагоддя служення гэтай законної супольності у Білорусі. Урочистості і подяки відбудуться 20 листопада у суботу у парафії Святої Сім'ї у Ліді, де служать сестри. Початок імши о 12 годині. Сестры конгрегації дочок Марії Беззаганної ведуть апостольську діяльність у Ліді. Праз довгий час сестри так само служили і у нашій парафії, а так само сестри послугують у Мінсько-Могилівській архідіацезії у Свірі. 13 листопада у кафедральной базилице у Гродні біскуп Олександр Кашкевич уділив діяконське посвячення Владиславу Малишко, який проходить душпастерську практику у нашій парафії. Віншуємо діакона Владислава і жадаємо Божого благословення. Нехай Дух Святий наповняє потрібними ласками, а Найсвятейшая Маті має у своїй опеці. У Захристі можна набити календари на 2022 год. Теперь послухаем поведомление конференции католических епископов у Беларуси относно допомоги мигрантам, які знаходяться на белорусско-польской границе. Поважанные святары, браты и сестры монашеских супольностей, дорогие браты и сестры у Христе. Вось уже несколько дней на белорусско-польской границе протягивается беспрецедентный кризис с мигрантами. Яго ахвярамі з'яўляюцца бежанцы з краін Блізкага ўсходу. Сярод такіх ёсць дзеці, моладзь, якія ўвесь гэты час знаходзяцца ў лагеры пад голым небам непасрэдна перад дзяржаўнай граніцай. Гэтыя людзі знаходзяцца ў крытычнай сітуацыі, бо пазбаўлены неабходных сродкаў для жыцця і церпяць з прычыны холаду, адсутнасці даху над галавой і элементарнай медыцынскай дапамогі.
Як хрысціяне мы не можам быць абыякавымі да рэчаіснасці людскога цярпення, маючы заўсёды у памяці слова Езуса Хрыста. Я быў галодны, і вы далі мне есці. Прагну, і вы напаілі мяне. Быў голы, і вы апранулі мяне. Тое, што вы зрабілі аднаму з гэтых братоў маіх меншых, вы мне зрабілі. Наш маральны абавязак далучыцца да справы дапамогі мігрантам, якія ў гэты час знаходзяцца на дзяржаўнай граніцы. Таму звяртаемся да вас, шаноўныя святары, з просьбай арганізаваць матэрыяльную дапамогу ў наступных формах. У бліжэйшую нядзелю, 14 лістапада 2021 года, ва ўсіх парафіях нашай Беларусі правесці збор у скарбонкі грашовых ахвяраванняў, якія належаць перадаць Карітас з прызначэннем на дапамогу бежанцам. Існуе магчымасць таксама перадаць грашовае ахвяраванне Карітас праз сістэму электронных плацяжоў і рыб. Ужо цяпер дзякуем усім, хто адгукнецца на гэтую просьбу аб дапамозе і праявіць салідарнасць з людзьмі, якія апынуліся ў цяжкім жыццёвым становішчы. Няхай вам усім аддзячыць усемагутны Бог, а Найсвяцейшая Панна Марыя, Маці міласэрнасці, апякуецца вамі. З пастырскім благаслаўленнем каталіцкія біскупы Беларусі. Шчыра дзякуем усім за супольную малітву, за складзеныя ахвяраванні і за ўсялякую аказаную дапамогу. Няхай вас добры Бог узнагародзіць. Даручаем усіх вас Езусу міласэрнаму праз заступніцтва Маці Божай Лідскай. На тыдзень працы і абавязкаў з веры прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Шайте Бога, славьте нашего Пана, пейте матки, амадару спевайте. Вывышайте Бога, славьте нашего Пана, пейте матки, амадару спевайте. Бог великий, могутный, и Он Пан всякого створения, Он дает нам краины, и Он Пан всякого створения, и Он скарає народи, и Он Пан всякого створения. Бог Авраама. Вывышайте Бога, славьте нашего Пана, пейте лаки, баладару спевайте. Вывышайте Бога, славьте нашего Пана, пейте лаки, баладару спевайте. Еще минуточку отвлекем, просто мы не успели, ксенц Роман быстро закончил. У сестры Галины, которую мы очень сильно любим. Сильно любим, как любим? Как-то слабо вы любите ее. У сестры Галины во вторник будет день рождения. Ей исполнится 18 лет. Не обманываю, 20. 22, ладно, правду скажу. И мы хотим от всех нас, от нас деток, от всех людей, которые в костеле сегодня есть, тоже пожелать ей всего-всего-всего. И от нас всех детки сейчас пожелают. Сёння свята адзначаем і вам вершы прысвячаем. Хочам мы зрабіць прызнанне, вы ўзор для пераймання. І на працы вы актыўны, пунктуальны і стабільны. Зладзіце з любым заданнем, нават самым нерэальным. Жалаем у душы вам цяпла і больш свету, а смутак няхай Божай любоўю будзе сагрэты. Няхай Марыя, Божая Маці, ласкай адтуліць у малітве і працы. Поздравляем!
Оказывается, я вхожу в очень красивый возраст. Да? 18. Трудно что-то говорить. За все спасибо. Я вам скажу, тут есть люди, которые могут подтвердить это, что недавно один врач мне сказал, потому что были проблемы со здоровьем, сказал, чтобы я ушла с большого спорта. Я сразу этой женщине сказала, говорю, скажите, да, что я уйду с большого спорта. Теперь, смотря на вас здесь в костеле, все время, когда прихожу на уроки религии, я говорю, что я не уйду с большого спорта. Это то, что насколько смогу, насколько Бог даст здоровья. Насколько Бог даст здоровья, поэтому буду стараться учиться. Прошу вас только об одном. Во вторник, когда будет по-настоящему день рождения, поздравать. Я думаю, что если кто-то из вас хоть вспомнит во вторник, я думаю, что Бог делает чудеса, и что операцию, которую надо будет сделать, она будет не нужна. Поэтому спасибо за все и обещаю со своей стороны молитву. И прошу помнить дальше о молитве, о Божьем благословении, чтобы эти детки, которые приходят, которые хотят приходить, чтобы мы, как сестры, могли им передать то, что самое главное в жизни, фундамент, которым является Бог. Спасибо. Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Хай będzie pochwalony przy Najświętszy Sakrament, prawdziwy ciało i krew Jezusa Chrystusa. Teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przy Najświętszy Sakrament, prawdziwy ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Niechaj będzie pochwalony przy Najświętszy Sakrament, prawdziwy ciało dla naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.